Добры вечар, мір! Чарговы раз ансамбль «Дразды» вось ужо не першы год збіраецца напрыканцы лета, ў канцы жніўня у цудоўным месцы, Мірскім замку. Сёння вельмі прыемна, што вас становіцца яшчэ больш з кожным годам, больш нашых прыхільнікаў, больш людзей, якія слухаюць, спяваюць нашыя песні, ездзяць за намі па ўсёй краіне. І вельмі прыемна, што сёння вас тут больш за 1000. Дзякуй вялікі! Мы пачынаем наша шоу! Эй! Чё, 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 чё? Дайте шуму, ребята! Как бы ни было порою туго, а птицы прилетают все равно ведь с юга. Все проблемы скоро уйдут на убыль. Нефть подорожает, укрепится рубль. Жить ради такого стоит, приятно, больно, сердце ноет. А мы все движемся, то взад, то вперед, и что-то грандиозное случится вот-вот. Давай! Наши движения плавные, со стороны смешные, забавные. Воу. Наверное, это любовь. Движения плавные, со стороны смешные, забавные. Воу. Конечно же, это любовь. Оп, оп, оп. Чтоб не говорили, а жизнь прекрасна. Все, что с нами было, будет не напрасно. И что бы ни случилось, мы не серчаем. Да, нас любят трудности, а мы крепчаем. Жить ради любви уж точно надо. Синяк на шее, на рубашке помада. Жене не смог ничего объяснить. Это проблема, но надо жить. Давай! Наши движения плавные, со стороны смешные, забавные. Во! Конечно же, это любовь. Движения плавные, со стороны смешные, забавные. Во! Конечно же, это любовь. Эй! Чё, чё? Эй! Раз, два, три, четыре. Ручки! Наши движения плавные, со стороны смешные, забавные. Воу! Наверное, это любовь. Движения плавные, со стороны смешные, забавные. Воу! Конечно же, это любовь. Движения плавные, со стороны смешные, забавные. Воу! Наверное, это любовь. Движения плавные, со стороны смешные, забавные. Воу! Конечно же, это любовь. Оп! Мир! Конечно же, это любовь. Быццам все было учора, маладыя бацька з маці. Мы спявалі на вячорках, было свята ў кожнай хаце. Мы з табой лічылі зоркі і да раніцы блукалі. Засталася памяць толькі, не павернеш ты я далей. А верасовы мёд забыць мне не дае. Радзімы толькі то, што вабіць зноў мяне. Зрабіў тут першы крок, хай шмат гадоў міне. А верасовы мёд так грэе сэрца мне. Заквітнеў духмяны верас, і пчала нектар збірае. Карані забыць нам нельга, там анёл засцерагае. Як рака з крыніцы б'ецца, шлях жыццёвы пачынае. Так і носім мы ў сэрцы той куток, што нас чакае. Ха! А верасовы мёд забыць мне не дае. Радзімы той куток, што вабіць зноў мяне. Зрабіў тут першы крок, хай шмат гадоў міне. А верасовы мёд так грэе сэрца мне. Ручки давай! Эй, усе! Молодцы! Эх-ха! Чэ! Усе! А верасовы забыць мне не дае. Радзімы той куток, што вабіць зноў мяне. Зрабіў тут першы крок, хай шмат гадоў міне. А верасовы мёд так грэе сэрца мне. Громко можем? А верасовы мёд забыць мне не дае. Радзімы той куток, што вабіць зноў мяне. Зрабіў тут першы крок, хай шмат гадоў міне. А верасовы мёд так грэе сэрца мне. Мир! Эй! Браво! Ну-ка дайте шуму, ребята! А тут дайте шума! А теперь все вместе! А теперь вы и о! Громчей! О! Разом и о! И громчей! Две руки подняли. Разом с нами! И о! Дякую, вялікі сябры. Сёння мы ўдзячны кожнаму, хто прыехаў на наш канцэрт у Мірскі замак. А гэта значыць, што вы усімі рукамі трымаецеся за свае карані, за сваю гісторыю, за сваю культуру, за свайго артыста, са сваёй беларускай песняй. У сваёй краіне, дзе так прыгожа квітнее сланечнік. Гатовы? Эй! Танцуем! Чо, чо. Солнце небо согревая теплыней, теплыней, и сланечник расцветает над землей, над землей. Промни солнца на пялюстках желтых зуб. Мне так вольно и счастливо только тут. Только тут земля спявая, больш нигде, больш нигде. Что не стежка боровая, то вядзе, то вядзе. До бацькоўскага парога, до крыніц. Святых і старадаўніх камяніц. Гатовы? А для шчасця мне патрэбны родны край і родны дом, Бог у сэрцы, сонца ў небе і сланечнік пад акном. Хай змывае пыл дарожны цёплы дождж, вабіць далеч нас чужая. Ды ўсё ж я трымаюся за гэты мілы кут. Мне так вольна і шчасліва толькі тут. Хоп! Чэ! Залацісты мой сланечнік над зямлёй, Над зямлёй. Дарыць сэрцу, дарыць небу супакой. Пакой. Пакуль з раніцы да ночы ён цвіце. Ой-ой-ой, ветер вее, сонца грэе, чмель гудзе. Все! А для шчасця мне патрэбны родны край і родны дом, Бог у сэрцы, сонца ў небе і сланечнік пад акном. Хай змывае пыл дарожны цёплы дождж, вабіць далеч нас чужая. Ды ўсё ж я трымаюся за гэты мілы кут. Мне так вольна і шчасліва толькі тут. Ну што, дайце шума! Молодцы! Хоп, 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 хоп. За родны край ручки вгору все подняли! Усе! А для шчасця мне патрэбны родны край і родны дом, Бог у сэрцы, сонца ў небе і сланечнік пад акном. Хай змывае пыл дарожны цёплы дождж, вабіць далеч нас чужая. Ды ўсё ж я трымаюся за гэты мілы кут. Мне так вольна і шчасліва. Дзе? Толькі! Хоп, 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 хопа! Эй, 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 эй! Дзякуй вялікі за падарункі, дзякуй вялікі за кветкі, дзякуй вялікі, што вы сёння з намі. Дайце шума! Лагодна, гулліва зрабілася мне, ды справа зусім тут не ў віне. Далей немагчыма сабе ўсё трымаць. А хлопцы, зайграйце, я буду спяваць. Каханая дзяўчына, нібыта казка, сэрцы юнацкі пяшчота і ласка. Каханая дзяўчына, быццам праменьчык, всё асвятляе вачэй тваіх агеньчык. Эй! А вочы заплюшчу, стаіш прада мной, нібыта зачарованы я табой. А бачыць я стаў цябе ўва сне. Прашу, хутчэй спаткайся ты мне. Каханая дзяўчына, нібыта казка, сэрцы юнацкі пяшчот і ласка. Каханая дзяўчына, быццам праменьчык, всё асвятляе вачэй тваіх агеньчык. Ваши аплодисменты. Соло на электрогитары. Лепшыя электрогитаристы Беларуси и во всем свете. Роман Горбацкий! Ну что, мир, готовы? Опа! Раз, два, три! А теперь, каханая дзяўчына, спяваем разам. Я хочу пачуць вас! Раз, вы, три! Каханая, нібыта казка, сэрцы юнацкі пяшчота і ласка. Обмялела рака, стала вузкаю, ды ўсё роўна яна бяжыць. Так і мова моя беларуская, яна ёсць і павінна быць. Няхай кажуць, забытая кволая, і паўсюль яна не гучыць. Але ж мы дзяржава з моваю, таму мова павінна быць. Як рамонкі і сінь васильковую заплятаюць дзяўчынкі ў вянкі, так і я беларускімі словамі свае думкі сплятаю ў радкі. Вадой, кажуць, камень не точыцца, асфальт параз так можа прабіць. Таму вельмі мне верыць хочацца, што заўжды будзе мова жыць. Мы нашчадкі Купалы і Коласа, Багдановіча і Крапівы. Зберагчы нашу спадчыну здолеем, ты жыві, наша мова, жыві. Ты народа душа, карані аснова, ты як песня, як лёс, як вясна. Беларуская родная, бацькава мова, ты як маці на свеце адна. Як крынічка, як дожджык вясновы, шчасце, вера, каханне, спакой. Беларуская родная, бацькава слова, ты ляці над краінай маёй. Ты народа душа, карані основа, ты як песня, як лёс, як вясна. Беларуская родная, бацькава мова, ты як маці на свеце адна. Як крынічка, як дожджык вясновы, шчасце, вера, каханне, спакой. Беларуская родная, бацькава слова, ты грымі над краінай маёй. Эй! Яшчэ давай! Дзякуй вялікі. Бабушка Семена. Дзякуй вялікі, бабушка Семена. Наш чалавек, слушай, вот, з моими любимыми кветкамі школьными. Дзякуй вялікі. Эй! Раз, два, три, четыре. Оп! Эй! Я хочу с тобой побачиться, на нады расставить кропки. Можа, хопіць нам собачиться, век людський такий короткий. О тумане небо шерое и обходит сердце свято, а мы с тобой у счастье верили, оказалось не варто. Крыўда ў нашых воблакі зникнуть у горы. Мы с тобой не вораги, мы с тобой сябры. Зникнуть плёток шалаки, спешки не бары. Мы с тобой не вораги, мы с тобой сябры. Раз, два, три, где пробегла кошка черная, тенем злостным паміж нами. Там гуляе стежка горная, слов неласковых цунами. намі. Мо прыйшла пара прабачыцца, хоць падман заўжды салодкі. Не спяваецца, не плачыцца, як людскі такі кароткі. Крыўда ў нашых воблакі знікнуць угарэ. Мы з табой не ворагі, мы з табой сябры. Знікнуць блёдат шалахі, спешкі не бяры. Мы з табой не ворагі, мы з табой сябры. Ну что, мир, дайте шума! Эй! Ура! Просто щелкунчик. Крыўда ў нашых воблакі знікнуць угарэ. Мы з табой не ворагі, а мы з табой сябры. Знікнуць блёдат шалахі, спешкі не бяры. Мы з табой не ворагі, а мы з табой сябры. Воу! Раз, два, три! Крыўда ў нашых воблакі знікнуць угары. Мы з табой, мы з табой. Знікнуць плётак шалахі, спешкі не бяры. И громко! Мы з табой, мы з табой. Дзякуй вялікі, сябры, за вашы апладысменты. Гэта цудоўны настрой. Як настрой? Мір! Наша новая песня «Мама, любая мама», под ваши аплодисменты. Давайце зробім прыгажосць. Усе. Я хапак бызу наламлю, як на золку чырвань разальецца, на падушку маме пакладу, будзе ёй прыемна, як прачынецца. Ах, які ў яе наіўны сын, хоць і груз гадоў давіць на плечы. Думаў яшчэ мама бачыць сны, а яна даўно ўжо паліць у печы. Ты моя калыханка, моя птушка заранка, ты жыцця майго рана, моя любая мама, ты зоркі сонца, і я ўдзячны бясконца, што мне Богам паслана, моя родная мама. Я да сэрца маму прытулю, з галавы яе зляціць хусцінка, пах бялюткіх косаў удыхну, нібы апынуся ў дзяцінстве, апынуся там, дзе яшчэ мой шлях, высланы льнянымі ручнікамі, дзе любыя смутак, боль і страх, всё вылечваецца цёплымі рукамі. Ты моя калыханка, моя птушка. Сонечка заранка, ты жыцця майго рана, мая любая мама, ты зоркі сонца, і я ўдзячны бясконца, што мне Богам паслана мая родная мама. Мама, каля ног тваіх стаю, галаву схіліўшы на калені, я за кожную тваю слязу папрасіць хацеў бы прабачэння. Колькі шчырай ласкі і любві у вялікім сэрцайку адкрытым, толькі ты, радзімая, жыві, барані усіх сваёй малітвай. Ты мая калыханка, мая птушка заранка, ты жыцця майго рана, мая любая мама, ты зоркі сонца, і я ўдзячны бясконца, што мне Богам паслана мая родная мама. Раз, два, три. Очень много. Очень много. Раз, два, три, четыре. Да, подожди. Да, есть, да. Один, два, три, да. Мы все почекали, правильно? Все, надо еще кому-то почекать что-нибудь. Верба. Ад'язджаю сёння з хаты, струны бы нацяты нервы. Я прад вамі вінаваты, што пакінуў вас тут вербы, каранастыя старыя, бы за шырмаю залевы, прад вачыма, дзе б ні быў я, дарагія сэрцу дрэвы. Ой, ты, вярба мая, табой хрышчоны я, ты ведаеш мяне ад самае калыскі. Ой, ты, вярба мая, адна у нас зямля, адзін радзімы край, што нашым сэрцам блізкі. Вас згадаю я ў расстанні і дадому паляцеў бы, дзе маркоцяцца ў чаканні каля нашай хаты вербы. Тут бяру я моц і сілу ад цябла бацькоўскай глебы, вобраз родны, вобраз. Хрышчоная, ты ведаеш мяне ад самае калыскі. Ой, ты вярба моя, адна у нас зямля, адзін радзімы край, што нашым сэрцам блізкі. Эй! Танцуем, давай! Мир! Ручки подняли? Все! Распускается заря в тишине, как водится, и ничего не говоря, две судьбы расходятся. Дайте шума, мир! Ну улыбнись, прошу тебя я, пока совсем не встало солнце, и ты поймешь, все было не зря, и все вернется, еще вернется. Ну улыбнись, прошу тебя я, пока совсем не встало солнце, и ты поймешь, все было не зря, и все вернется, еще вернется. Над рекой густой туман пеленою стелится, чтоб все закончилось у нас. В это все не верится. Вы готовы? Раз, два, три, ну улыбнись, прошу тебя я, пока совсем не встало солнце, и ты поймешь, все было не зря, и все вернется, еще вернется. Но улыбнись, прошу тебя я, пока совсем не встало солнце, и ты поймешь, все было не зря, и все вернется, еще вернется. Дамы и господа, соло на саксофоне, лучший саксофонист в стране, Константин Тевризов, дайте шума! Раз, два, три, все вместе! Эй! Ручки, ручки, ручки! Вас снимают, помните? Давайте качнем зал, все, две руки! И распускается заря в тишине, как водится, и ничего не говоря, две судьбы расходятся. Раз, два, три, ну улыбнись, прошу тебя я, пока совсем не встало солнце, и ты поймешь, все было не зря, и все вернется, еще вернется. Но улыбнись, прошу тебя я, пока совсем не встало солнце, и ты поймешь, все было не зря, и все вернется, еще вернется. Ну-ка пошумели, ребята, давай! Молодцы! Вы делаете праздник, белорусы! Эй! Все! Эй! Лучший саксофонист в стране Константин Тевризов. Ваши аплодисменты! Дякую вялікі, сябры, за ваши аплодисменты, за ваши усмешки. Дворик, дворик, дворик. Под ваши аплодисменты. Хоп, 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 хоп. Хоп, хоп, хоп. Либо каля хаточки затяняє лавочку, ды маленький двор. І з маленства кожны раз сустракае усіх нас, калыхне яе галінкі безваротны час. Эх, дворик, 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 родны дворик, як усе звычайны на сяле, а дворик у цяні, маленький дворик, липа каля хаточки расце. Липа каля хаточки затяняе лавочку, ды маленький двор. І шумять яе листочки, калі ляжаш у садочку, под тянистой яблонькой крышку отпочи. Эх, дворик, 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 родный дворик, як усе звычайны на сяле, а дворик у цяні, маленький дворик, либо каля хаточки расце. Поехали! Хоп, ха! Мир, дайте шума! Молодцы! Моцная, вялікая, ліпа каля хатачкі, да яе прытулішся, калі раптам дождж. І ў сне мне бачыцца у цянёчку лавачка, на якой чакаюць зноў нас бацькі. Эх, дворик, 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 родны дворик, як усе звычайны на сяле, а дворик у цяні, маленький дворик, липа каля хатачки. А теперь спявайце вы! Эх! Як усе звычайны на сяле. А мацней! Эх! Маленький дворик, липа каля. Две руки подняли! Молодцы! Сапраўдныя беларусы! Эка! Хей! Вот это по-нашему, слухайте. Вот это по-сапраўднаму. Одна вялікая беларуская сям'я ў Мірскім замку сёння. А я вясковы лавелас любоўнік. Правяду цябе праз бульбоўнік. І хай ведаюць усе пра каханне наша у Аусе! Танцуй! Эй! Расцвіла буйна бульбачка, выкіну мяцелку авёс. Новая прыгожая курачка мою сколыхнула лёс. А я вясковы лавелас любоўнік, правяду цябе праз бульбоўнік. І хай ведаюць усе, пра каханне наша у Аусе. А я вясковы лавелас любоўнік, правяду цябе праз бульбоўнік. І хай ведаюць усе пра каханне наша у Аусе. Палыхае агонь у вачах, вось ужо колькі дзён. Ты ідзеш прыгожая па бураках, туды, дзе зацвітае лён. А я вясковы лавелас любоўнік, правяду цябе праз бульбоўнік. І хай ведаюць усе Пра каханне наша ўсе. Вясковы лавелас, любоўнік, правяду цябе праз бульбоўнік, і хай ведаюць усе пра каханне наша ўсе. Танцуй, ребята! Молодец, давай! Соло на гитары! Лепшы гітарыст у Беларусі і ва ўсім свеце! Роман Гарбацкі! Сын Сергея Гарбацкага! Унук Пятра Гарбацкага! Девочки, увага! Роман пакуль што не жанаты! І возраст яго не пужаў дагэтуль. Цяпер вы! А я правяду цябе праз кароўнік, і хай ведаюць усе пра каханне наша у. А я вясковы лавелас, любоўнік, правяду цябе праз бульбоўнік, і хай ведаюць усе пра каханне наша усе. І хай ведаюць усе пра каханне наша у. Ваши аплодисменты! Соло на электрогитары! Лепшы электрогитарист у Беларуси и во всем свете! Роман Горбацкий! Кстати, я вам не говорил, сын Сергея Горбацкого! Унук Петра Горбацкого! Роман Сергеевич кто? Горбацкий! Ваши аплодисменты! Роман Сергеевич Горбацкий. Я хочу, знаете, что зараз будзе песня, і мне патрэбіцца вот ваша дапамога. Шоу зараз патрэбна. Можа, у каго якаясь носовый платок, кепка, майка, бюстгальтер тоже подойдет. Надо дать шоу, знаете, вот это вот, надо вот такую зараз махлю устроить. Давайте зараз песня будет называться «Новая наша, я вандрую». Давайте, доставайте у кого что есть, сумочка, кепочка, вот это вот все. Так что все, давайте под ваши аплодисменты, я вандрую, поехали! Я давно по свете белому бадяюсь, намотал шляхов нямала и дорог. Але снится мне ночами стежка тая, что вядзе до родной хаты на порог. Там гайдаюць ліпы, голяні аблокі, там рачулкамі жалешніков бяжыць, там празрысты раніцы бусліны клёкат, над радзімай сінявокаю бяжыць. А я вандрую, я вандрую, я вандрую, ды сустрэчу у сваім сэрцы берагу. Разумею зараз истину такую, на чужине свайго шчасця не знайду. А я вандрую, я вандрую, я вандрую, ды сустрэчу у сваім сэрцы берагу. Разумею зараз истину такую, на чужине свайго шчасця не знайду. На зямлі багата розных краявідаў, ды такіх, што захоплівае дух. Горы, море, водопады, пирамиды и блакітныя пейзажы розных бухт. Але млей, милей у нашым рэпцы рэха, і калі вярнуся зноў у родны край, прыпаду к зямельцы, я скажу, прыехаў, больш мяне нікуды ты не адпускай. А я вандрую, я вандрую, я вандрую, ты сустрэчу у сваім сэрцы берагу. Разумею зараз истину такую, на чужине своего счастья не знайду. А я вандрую, я вандрую, я вандрую, ты сустрэчу у сваім сэрцы берагу. Разумею зараз истину такую, на чужине своего счастья не знайду. Достаем! И ла-па-па-па-па, все разом! Ла-па-па-па-па, и ла-па-па-па-па, па-па! А я вандрую, Ды сустрэчу ў сваім сэрцы берагу. Разумею зараз ісціну такую: на чужыне свайго шчасця не знайду. Грамчэй! А я вандрую. Ды сустрэчу ў сваім сэрцы берагу. Разумею зараз ісціну такую: на чужыне свайго шчасця не знайду. Па-па-па-па, вы! Уа! Уа! А цяпер гатовы? Разам з намі! Уа-па-па-па-пау! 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 Па-па! Дзякуй вялікі, сябры. Кеды, полукеды, поехали! Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба-ба. Ба-ба-ба-ба-ба. Музыка в ушах, огоньки в глазах. Любовь стучится четким ритмом молодых в сердцах. В метро, на мостовой, у театральных касс целуемся с тобой, плевать, что думают о нас. Да потому что мы в кедах, кедах и полукедах. Все потому, что мы в кедах и полукедах мы. Да потому что мы в кедах, кедах и полукедах. Все потому, что мы в кедах и полукедах мы. Киноцех, дайте шума! В юбках галстука, в туфлях на каблуках спешат куда-то люди без улыбок на губах. А мы на скутере под летним солнцем пожары. Зеленый свет горит для нас и рады нам везде. Да потому что мы в кедах, кедах и полукедах. Все потому, что мы в кедах и полукедах мы. Да потому что мы в кедах, кедах и полукедах. Все потому, что мы в кедах и полукедах мы. Мирский замок! Вы с нами? Мы с вами! И Уа-па-па-па-ра-па-ра-пау. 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 Уа-па. Ручки подняли все! Когда солнце за гору зайдет, когда город шуметь перестанет, под гитару песню эту кто-то споет и как есть на мобилу поставит. Соберемся все вместе, друзья. Эй, до утра будем петь, веселиться, без одежды, как есть, целоваться, плясать, пока кто-то не крикнет: давайте приедем на группу «Дрозды» в Минск, дворец спорта! Вы хорошо бежать в кедах, кедах и полукедах. Ой, здорово, что мы в кедах и полукедах мы. Ой, хорошо бежать в кедах, па-па-па, кедах и полукедах. Ой, здорово, что мы в кедах и полукедах мы. Ой, хорошо бежать в кедах, па-па-па, кедах и полукедах. Ой, здорово, что мы в кедах и полукедах мы. Я хачу сказаць, што на гэтай сцэне вы ў чарговы раз бачыце музыкаў з вышэйшай музычнай адукацыяй. Вось такія хлопцы ў нашым ансамблі, такія таленавітыя сыны зямлі беларускай. Я скажу больш, усе музыканты на гэтай сцэне маюць музыканты ў шостым пакаленні. Не просто так, просто дзяды, бабулі былі і прадзеды. І толькі Роман Гарбацкі у нас музыкант у восьмым пакаленні. Пааплодзіруйце, калі ласка, таму што яго бацька Сяргей Пятровіч Гарбацкі да гэтай пары іграе ў дзяржаўным ансамблі «Песняры». Не адзін вечар мы з Сяргеем Пятровічам мы правялі за гарбатай. І нам шмат чаго Сярожа расказаў, асабліва вот это вот. Рома, як там было получилось? Вот это. Оп, и Роман нарадзіўся. Гастролі. Сережа, ну что было, то было, конечно. Знаете, и вось, ну, самое галоўнае, што мы даведаліся, што ў «Песнярах», як вы ведаеце, быў не адзін саліст. Было шмат цікавых людзей, таленавітых. Таму сёння для вас Ілья Немыцька будзе працягваць іграць на баяне. Да. А спяваць для вас будзе новы саліст, чалавек з залатым голасам, чалавек з залатым саксафонам, чалавек з залатымі запонкамі. Ну, все не было. Нет, сегодня Под нет. ваши аплодисменты Константин Тевризов, «За туманами, туманы». Добрый вечер! Эй! Друзья, я не слышу вас! Поднимите ручки все! Эй! У открытое окенца заляцеў кляновы ліст. Ты ў кароценькай сукенцы па прыступках шла ўніз. Ззяла сонца ў рыжых косах, ветер руки цалаваў. О, як я удзячны лёсу, што цябе мне дараваў. За туманами туманы, а за осенью дожди, журавлиный клин растане у бездонной вышыні. Паміж хмар проб'ецца просень, размалюе неба край. Ты забудешь гэту осень, а мяне не забывай. Как настроение? До души заиграли струны, як бліжэй ты падышла, вуснаў спелы пацалунак падтрымала, завяла. Нібы вытканая з кветак, з табой побач забыццё. Ты са мной была ўсё лета, дык застанься на жыццё. За туманами туманы, а за осенью дожди, журавлиный клин растане у бездонной вышыні. Паміж хмар проб'ецца просень, размалюе неба край. Ты забудешь гэту осень, а мяне не забывай. Дамы и господа, соло на гитаре, спасибо, Роман Гарбацкий. За туманами туманы, а за осенью дожди, журавлиный клин растане у бездонной вышыні. Паміж хмар проб'ецца просень, размалюе неба край. Ты забудешь гэту осень, а мяне не забывай. Я не слышу вас, друзья. Эй! Он не слышит вас! А мяне не забывай. Ваши аплодисменты. Золотой голос Республики Беларусь. Победитель Белазовского аккорда 2009. Обладатель плазменного телевизора в том году, да, Костя? Да. Константин Тевризов. Спасибо. Ваши аплодисменты. Константин Тевризов. Как только Костя начал петь в нашей группе, он выходил, еще, конечно, опыта было мало, он говорил: я не вижу вас! Мы купили ему очки. Сейчас он говорит: я не слышу вас, мы работаем с наушниками. Дякую вам, вялікі сябры! Дякую кожнаму, хто прыязджае на нашы канцэрты. Мы робім усё магчымае, каб вам было цікава, каб вы спявалі з намі нашыя песні. І мы робім вялікія намаганні, каб нашу інфармацыю, якую мы можам толькі распаўсюдзіць праз інтэрнэт, праз YouTube і праз сацыяльныя сеткі, яна дайшла да кожнага з вас. Канешне, мы заклікаем нашых сяброў. І гэта не проста так. Зараз на гэту сцэну выйдзе яшчэ адзін сюрпрыз. Чалавек, які не так даўно перамог на фабрыцы блогераў на тэлебачанні. Гран-пры, першае месца. Цудоўнейшы чалавек, якога вы ведаеце ўсе, упэўнены, шмат хто на гэтага блогера падпісаны, а яшчэ хто не падпісаны, калі ласка, самы час гэта зрабіць, бо на гэту сцэну выходзіць баба Нюра! Боже мой милый, Мирский замок, усім привітання. Баба Нюра приїхала. Ну. Да, погляди, Ой. Нюрка, на тебя вообще пришли. Ой, ну диво, ну ты придумаешь, Виталик, Конечно. тоже. Слухай, столько людей. Людей конца, во глянь ни края сколько. не Я ж видать. казал вот только что, по телевизору нас не показывают, по радио про нас не рассказывают, рекламы ніякай нідзе не было. Як люди доведалися, что сегодня Нюрка и Дрозды у Мирском Я замке? не знаю, як люди доведалися. Я то заказывала, там мне на Валберусу треба было старому лекарство. На И я Валберус. видела на Валберусу написано было Мирский замок Дрозды 20:00. Все, я и взяла билеты. Праз Валберус. Ну, нет, там мне дети Слухай, интернет гэты подключили. інтэрнэт всё. да добра не давядзе во. Ён як бы і кажы. добра, а Ну. во, я прыйшоў до суседкі, да Галі, да нашай. Гляжу, малая, ну як малая, уже 18 год, дзяўчына Это уже. что, з Минску девка? Во што дзед калом хлапца ганяў, во. А я казала, что приезжала она с хлопцом. Ну, Во, Галя не сядзіць, во, сядзіць з телефоном, вот так во, сядзіць, глядзіць. Ага. Я кажу: Галя, што гэта яно ў цябе робіць? Я кажу, гэта яно ў стрыме. Я кажу, добра ў стрыме. Чаго ў адных стрынгах? Ой, Виталий. Ну. Виталичек, милый мой, ну ты что такое? Во яно бывае. Ну, милый мой, я тебе так скажу. Ну, у меня ж тоже внучка уже подросшая девка, 19 годов. Я кажу, гляди, Марина, что он там в этом интернете вырабляет? Як у подоле припре, что будем робить? Перестань. Мы припирали, а она уже не припре. Ну, давай поднимем настроение. Сымай спадницу, Нюрка. Где тут тебе завязки? О! Взгляда порой не хватает, и человек летает. Хватает порой молчания, И нападает отчаяние. Все вместе! У тебя настроения нет, а у меня настроения нет. И никто первый не сказал привет, а вот и настроения нет. У тебя настроения нет, а у меня настроения нет. И никто первый не сказал привет, а вот и настроения нет. Улыбаюсь во все зубы, твои что-то шепнули губы, и вот уже улыбки нет. Не мне сказала ты привет. Все вместе! У тебя настроения нет, у меня настроения нет. А никто первый не сказал привет, а вот и настроения нет. У тебя настроения нет, у меня настроения нет. И никто первый не сказал привет, а вот и настроения нет. Танцуем, ребята! Хоп, хоп, хоп. О, эй, эй, эй! Зубы. Твои что-то шепнули губы. Губы. И вот уже улыбки нет. Не мне, сказала ты. У тебя настроения нет. Давай! А у меня настроения нет. А никто первый не сказал привет. А вот и настроения нет. У тебя настроения нет. Ша-ла-ла-ла. У меня настроения нет. А никто первый не сказал привет. А вот и настроение нет. Все! Мир, а теперь вы. У тебя настроение. У меня. И никто первый не сказал. Вот и настроение. А громче можем. И у тебя настроение. У меня настроение. И никто первый не сказал привет. А вот и настроение есть. Есть. Ваши аплодисменты, Баба Нюра, Дрозды. Я буду рассказывать гэты сакрэт, не сакрэт, не ведаю, як расказаць. Вы бачылі, вы, хто сочыць за намі ў соцсетках, хто быў на нашых канцэртах. Год таму, можа, крышку больш, мы записали с Бабой Нюрой гэту песню «Настроения нет», выложили ее в интернет, она набрала больше там за 200 праглядаў ужо. И ведаеце, что мы поехали по гастролях. Гэта маленькія вёсачкі, ведаеце, гэта раённыя цэнтры, аграгарадкі. І так сталася, што гэта бывае, што адна грымёрка, часцей за ўсё гэта адзін аўтобус. Но дзе як начаваць прыходзілася, гэта і адзін гасцінічны номер. І я хочу прызнацца, што мы з Бабай Нюрай чакаем. Чакаем новую песню, нічога лішняга не падумай. Ну да, но гэта, конечно, такая замалёўка. На теплым асфальте малюю сляды, маленькія крокі вялікага шчасця, якія вядуць мае ногі туды, дзе мілы куток майго лёсу багацце. Малюю я сонца, малюю жыццё, якога я з бацькамі ты мне падарыла. Краіна моя, ты мне дорыш усё. Краіна моя, ты жыцця майго сіла. Кроплі ранішняй расы у далоні я звяру. Буду памятаць заўжды, на якой зямлі жыву. Неабсяжны дзіўны край, зорка ясная ўначы, як матуля прытуляй і заўсёды беражы. У вочы блакітныя неба глядзіць, там хвалі. Ой, дзякуй вам вялікі. Трэці год, група «Дразды», Мірскі замак, канец лета. Мы з вамі разам. Я зараз не стрываюся, буду плакать. Мы вас очень сильно любим. Все, что мы делаем для вас. Спасибо вам большое. Дзякуй вялікі. Баба Нюра, Спасибо, ансамбль Віталій. «Дразды». Дайце шума! Яшчэ будзе шмат сюрпрызаў з бабай Нюрай і з групы «Дразды». Я хачу вам расказаць такую гісторыю. Ведаеце, нам, артыстам, шмат пішуць простыя людзі, гэта вельмі прыемна. Гэта вельмі прыемна, што вы адгукаецеся на нашы нейкія заклікі прыйсці туды, прыехаць туды, падтрымаць нашу тую ці іншую працу якуюсьці. І, канешне, нам шмат прысылаюць і дасылаюць вершаў, дасылаюць песен. І вось аднойчы мне напісаў нейкі хлапец ВКонтакте: «Віталя, давай фіт». И прислал мне песню. Я думаю, ну что это за песня? Ну нормальная песня, вроде как нормальная песня, але ну что у нас у своих твораў столькі, што мы не паспяваем іх не спяваць, не выдаваць нават. Але мы з гэтым хлапцом сустрэліся, і я ўбачыў, што гэта штосьці цікавае. Мы зрабілі гэты твор, і ён узарваў усё гэта лета. Пад вашы апладысменты на гэту сцэну выходзіць Антон Неба, дайце шума! Оу! Добрый вечер, мир! Любоў беларуская, ведаеце? Оу! Давайце ліхтарыкі зрабіце ўсе. Ну, качнули. Ручки, ручки. Давайте! Поехали! Ха! Сердце запоет теплыми чувствами. Вот она, любовь белорусская. Я бы отыскал, но таких в мире нету. Это будет лучшее наше лето. Давай! Вечером из города есть причина веская, тихая и звездная ночка деревенская. Ветра тихий шум, плачущими ивами, и рядом со мной ты сидишь красивая, как влюбленные глаза цвета неба бирюза, под гитару у костра запоют наши сердца. Так душевно и тепло, когда рядом и все дома, будто с детства лучшим летом, мне до боли все знакомо. Все вместе! Сердце запоет теплыми чувствами. Вот она, любовь белорусская. Я бы отыскал, но таких в мире нету. Это будет лучшее наше лето. Сердце запяе теплыми пачуццямі. Вот яна, любоў беларуская. Я цябе знайшоў, абышоўшы па свету. Гэта будзе лепшае наше лето. Вечарэе на дварэ, а хлопца няма нідзе. Вось ужо 10-ы час, ён дадому не ідзе. А яму гуляецца на суседскай вуліцы. У галаве няма тых думак, што бацькі хвалююцца. За хвіліны пройдзе час, за гадамі год ляціць, а ў акенцы хаты той вечарамі свет гарыць. Бацькі чакаюць з гораду сваіх унукаў і дзяцей. Не шукай нагоды той, проста прыязджай часцей. Сэрца запяе цёплымі пачуццямі. Вось яна, любоў беларуская. Я цябе знайшоў, абышоўшы па свету. Гэта будзе лепшае наше лето. Все разам! Эй! Сэрца запяе цёплымі пачуццямі. Вось яна, любоў беларуская. Я цябе знайшоў, абышоўшы па свету. Гэта будзе лепшае наше лето. Все! Ручки, ручки! Давай! А зараз яшчэ адзін О, хіт гэтага спасибо. лета. Магнитофон, новая песня. Завтра клип. Поехали, дайте шума. Немножко потанцуем, дискотеки добавим. Ну что, готовы потанцевать? Танцпол, не слышу вас! Танцпол, дайте шума! Поехали! Уключай магнитофон, хай пачуе весь район. Все от вёски до столицы, сегодня будем веселиться. Уключай магнитофон, хай пачуе весь район. Все от вёски до столицы, сегодня будем веселиться. Я столько ждал этот день, чтобы тебя снова встретить. Когда Когда распустится сирень и руки упадут на плечи твои, крепкие объятия и цветочки платьица, глаза улыбаются. Ой, как ты мне нравишься, ну как дела, красавица? Ой, да не молчи, как по мне скучала, как любила, расскажи. Все вместе! Уключай магнитофон, хай пачуе увесь район. Все от вёскі до столицы, сегодня будем веселиться. Уключай магнитофон, хай пачуе увесь район. Все от вёскі до столицы, сегодня будем веселиться. Сэрца грэе на закаце, чую гук далечыні. З іншай вёскі матацыкл, все знаёмыя хлапцы. Хто праз поле, хто праз рэчку, все да нас на дыскатэку. Сёння не да калыханкі, вернемся мы толькі ранкам. Уключай магнитофон, хай пачуе увесь район. Все от вёскі до столицы, сегодня Ручки подняли, давай все! И... Уключай магнитофон, хай пачуе увесь район. Все от вёскі до столицы, сегодня будем веселиться. Уключай магнитофон, хай пачуе увесь район. Все от вёскі до столицы, сегодня будем веселиться. Спасибо! Ваши аплодисменты. Антон Небо, ансамбль «Дрозды». Давай пятерочку. Большое Просты спасибо. хлопец с Круглого. Кто-нибудь есть с Круглого? Ура! А мы обязательно к вам приедем. Все, Антон Небо, дайте еще аплодисментов. Лазня! Ручки! А на вёсцы ціхі вечар, села сонейка ў лясок, Па-над лазняй каля рэчкі ўецца дым, як матылёк. Да суседзяў пайшла жонка, часаць будуць языкі. Я за пляшку самагонкі і да лазні напрамкі. Доставай, сусед, закуску, пачастуем хлебную. Нам с тобой перезагрузка ўжо даўно патрэбная. Раз на тыдзень обнулиться, лазня венічак, сябры. Як нанова нарадзіцца, лёгкай пары в падары. Цішыня, а з неба зоркі так і сыплюцца ў траву. Мне не трэба пляж заморскі, я і дома адпачну. Зіхаціць рака, як срэбра, жабы квакаюць у запой. Што яшчэ для шчасця трэба? Ну давай яшчэ па адной. Доставай, сусед, закуску, пачастуем хлебную. Нам с тобой перезагрузка ўжо давно патрэбная. Раз за тыдзень обнулиться, лазня вернічаць сябры. Як нанова нарадзіцца, лёгкай пары спадары. Танцуем! Эй! Хопа! Між облаков месяц тонкий белым човінам плыве. Разумею, што ўжо жонка абшукалася ў мяне. Аж дасюль даносіць вецер яе тонкі галасок. Ну давай яшчэ па трэцяй і да любай пад бачок. Мір! Доставай, сусед, закуску, пачастуем хлебную. Нам с тобой перезагрузка ўжо давно патрэбная. Раз на тыдзень обнулиться, лазня жак сябры. Як нанова нарадзіцца, лёгкай пары спадары. Только живой звук. Ваши аплодисменты. Золотое горлышко Республики Беларусь. Прошу прощения. Золотое зашитое горлышко Республики Беларусь. Маврин Андрей. Ура! Заслуженный артист группы «Дрозды». Дайте шума! Эй! Оп, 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 оп. Все вместе, мир! Чаем! Оп, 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 оп. Ваши аплодисменты за барабанами. Лепшы барабанщик краіны Маврин Андрей. Красава. Ночь купальская. Давай. Трапяткія промні сонца над вадой, як жартушка дагарае вечар той. Каля рэчкі разгараецца касцёл, песні з іскрамі ляцяць да самых гор. Купалінка між высокіх траў ідзе, а ноч чароўную купальскую вядзе. Песні вышыты і сонцам паясок, але тут цемны мару плецяны ў вянок. А ноч купальская у лесе, кветка папараць цвіла, а ў загадкавае месца нас спакуса завяла. Абдымаў, цалаваў дзявочы стан, і кахання п'яняла, як дурман. Бачыў, папараць цвіла, ой, далі Бог, ты ад любай адарвацца я не мог. Салавейка на галінцы цёх ды цёх, пад старой ялінаю прымяты мох. Ноч сыходзіць, сонца раненька ўстае, а новы дзень падзеі новыя нясе. А ноч купальская у лесе, кветка папараць цвіла, а ў загадкавае месца нас спакуса завяла. Абдымаў, цалаваў дзявочы стан, і кахання п'яняла, як дурман. Бачыў, папараць цвіла, ой, далі Бог, ты ад любай адарвацца я не мог. Танцуем! Ночь купальская у лесе, кветка папараць цвіла, А ў загадкавае месца нас спакуса завяла. Абдымаў, цалаваў дзявочы стан і каханне п'яняла, як дурман. Бачыў, папараць цвіла, гойдалі бог, ды ад любай адарвацца я не мог. Ваши аплодисменты, постановщик танцев Илья Немытько. Наша новая песня, еще нигде не гучавшая. Под ваши аплодисменты. Чужина не грэе. У нас ва ўсіх жыве туга па тым былым і векапомным. Стаялі дуб, дзе і вярба, і шчасце, дзе было штодзённым, дзе мы хадзілі басанож у рэчцы рыбы, якой хочаш. Нас не палохаў цёплы дождж, свяціліся ад шчасця вочы. Чужына не грэе, там солнце не тое, душа там старее, губляются мроі. Там цёмна ўночы, радзіма ўсё сніцца, вільготныя вочы, ад слёз не адбіцца. Радзіма ў кожнага свая, аднойчы толькі нам даецца. Ты лёс, ты боль, радасць моя, што ў сэрцы песняй адзавецца. А долі трэба шмат дарог, каб да вытока ўсё ж вярнуцца. Усім хай дапаможа Бог, зноў да радзімы прыхінуцца. Чужына не грэе, там сонца не тое, душа там старее, губляются мроі. Там цёмна ўночы, радзіма ўсё сніцца, вільготныя вочы, ад слёз не адбіцца. Давайте ручки все! Мир, дайте шума! Молодцы! Эй! Толькі не трэба сумаваць, усё мяняецца на свеце. Патрэбна жыць, кахаць, спяваць, смяюцца хай навокал дзеці. А карані мы зберажом, яны падмурак і надзея. Без іх не будзе моцным дом, дзе мара казачная фея. Чужына не грэе, там солнце не тое, душа там старее, губляются мроі. Там цёмна ўночы, радзіма ўсё сніцца, вільготныя вочы, ад слёз не адбіцца. Поехали! Увезу в деревню тебя, мой милок, танцуем все! Хоп! Хоп, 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 хоп! Мир, давай! Эй! Там нету троллейбусов, нету метро, зато ягод с грибами не одно ведро. Приятно в 5:30 гудят трактора, и просыпаться вроде бы уже пора. Увезу в деревню тебя, мой милок, не на неделю увезу, не на денек. Я покажу тебе другую жизнь, только ты покрепче за меня держись. Увезу в деревню тебя, мой милок, не на неделю увезу, не на денек. Я покажу тебе другую жизнь, только ты покрепче за меня держись. Картошка всходит, сходят бураки, удобрения придумали не дураки. Радуется глаз, будет урожай, и ты детишек мне побольше нарожай. Ха! Увезу в деревню тебя, мой милок, не на неделю увезу, не на денек. Я покажу тебе другую жизнь, только ты покрепче за меня держись. Увезу в деревню тебя, мой милок, не на неделю увезу, не на денек. Я покажу тебе другую жизнь, только ты покрепче за меня держись. Ваши аплодисменты, соло на баяне. Лучший баянист в Республике Беларусь Илья Немытько, батька-комбайнер, мать доярка, дед-председатель колхоза в Осиповицком районе. Оп, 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 оп. Оп. А теперь ручки подняли все. Шумят налитые в полях голоса, пальцем пихана, кольцами колбаса. После бани за столом вся семья, и в собственность оформлена земля. Увезу в деревню тебя, мой милок, и не на неделю увезу, не на денек. Я покажу тебе другую жизнь, только ты покрепче за меня держись. Увезу в деревню тебя, мой милок, и не на неделю увезу, не на денек. Я покажу тебе другую жизнь, только ты покрепче за меня держись. Ваши аплодисменты! Соло на баяне, лепшы баянист у Беларуси и во всем свете Илья Немытько, батька, доярка, мати, получается комбайнер. Ваши аплодисменты, Илья Немытько. Знаете что, расскажу про своего деда. Мне мама рассказала, я, конечно, сам не помню. Я вот такой маленький был, 1,5 года мне было. Я подошел до своего дядули, а он мне и каже: ой, внучек, як мы с тобой подобные. У тебя один зуб. И у меня один зуб. Мое детинство, под ваши аплодисменты. Сёння будзе добра, еду я да маці, дзе пражыў дзяцінства у радзімай хаце, дзе бегаў босы у полі з пазаранку, дзе хаваўся ў жыце, назіраў маланку. Готовы? Вельмі вінаваты, што раней не здолеў вырвацца да хаты, дзе чакала поле, дзе чакала рэчка, дзе вярба чакала. О, маё дзяцінства, дзе ўсяго хапала. Вельмі вінаваты, што раней не здолеў вырвацца да хаты, дзе чакала поле, дзе чакала рэчка, дзе вярба чакала. О, маё дзяцінства, дзе ўсяго хапала. Стаю каля поля, дзе бегаў з пазаранку, стаю каля жыта, дзе назіраў маланку. Слёзы вочы ціснуць, ды праменьчык б'ецца, сонечны ласкавы, в грудях трапеча сэрца. Все! Вельмі вінаваты, што раней не здолеў вырвацца да хаты, дзе чакала поле, дзе чакала рэчка, дзе вярба чакала. У маё дзяцінства, дзе ўсяго хапала. Вельмі вінаваты, што раней не здолеў вырвацца да хаты, дзе чакала поле, дзе чакала рэчка, дзе вярба чакала. У маё дзяцінства, дзе ўсяго вінаваты, што раней вырвацца да хаты, дзе чакала рэчка, дзе вярба у маё дзяцінства, дзе ўсяго хапала. Давайте разам! Вельмі вінаваты, што раней не здолеў вырвацца да хаты, дзе чакала поле, дзе чакала рэчка, дзе вярба чакала у маё дзяцінства, дзе ўсяго хапала. Вельмі вінаваты, што раней не здолеў вырвацца да хаты, дзе чакала поле, дзе чакала рэчка, дзе вярба чакала у маё дзяцінства. Дзве рукі подняли, дзве! Усе! Давай! Малайцы, сябры, дзве рукі! Оу! А цяпер разам з намі, поехали! І ла-ба-ра-ра-па-па-па-па-па-па-ра, ла-ба-ра-ра-па-ра-ра. Ла-ба-ра-ра-па-па-па-па-па-ра-ра. Все! Ціхае гадзіннік, стрэлкі бягуць, кожны з нас марыць пра лепшае што-небудзь. Гэта ўсё пра нас, гэта ўсё пра нас. Верым, надыходзіць ужо наш час. Цікі, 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 так, так всё будзе ці не так. Лепшы нас чакае лёс, дапаможа моц нябёс. Цікі, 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 так, так всё будзе ці не так. Лепшы нас чакае лёс, дапаможа моц нябёс. Ціхае гадзіннік, стрэлкі не спыніць. Здарыцца ўсё тое, што намагалась быць. Гэта ўсё пра нас, гэта ўсё пра нас. Верым, надыходзіць ужо наш час. Цікі, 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 так, так всё будзе ці не так. Лепшы нас чакае лёс, дапаможа моц нябёс. Цікі, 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 так, так всё будзе ці не так. Лепшы нас чакае лёс, дапаможа моц нябёс. Эй! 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 Ціхае гадзіннік, стрэлкі бягуць, кожны з нас марыць пра лепшае што-небудзь. Гэта ўсё пра нас, гэта ўсё пра нас. Верым, надыходзіць ужо наш час. Дапаможа моц. Дапаможа моц. Цікі, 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 так, так всё будзе ці не так. Лепшы нас чакае лёс, дапаможа моц нябёс. Цікі, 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 сцежкі і шляхі бягуць ад матчынай страхі, у свет далёкі і чужы ляцяць стралою. Як давядзецца выбіраць, дзе жыць табе і паміраць, расплюшчы вочы, паглядзі перад табою. Я цябе радзіла, я твая радзіма, іншай не бывае, іншай не шукай. Моц твая і сіла, нібы кроў у жылах, я твая радзіма, ты мой родны край. Утульна там, дзе нас няма, я гэта ведаю сама, бо давяралася не раз чужым дарогам. Радзіма ёсць, як і была, крыніца вечнага святла, яна як лёс і як жыццё даецца Богам. Я цябе радзіла, я твая радзіма, іншай не бывае, іншай не шукай. Моц твая і сіла, нібы кроў у жылах, я твая радзіма, ты мой родны край. Эй, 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 эй! Дарогі, сцежкі і шляхі бягуць ад матчынай страхі, у свет далёкі і чужы ляцяць стралою. Як давядзецца выбіраць, дзе жыць табе і паміраць, расплюшчы вочы, паглядзі перад табою. Я цябе радзіў, я твая радзіма, іншай не бывай, іншай не шукай. Моц твая і сіла, нібы кроў у жылах, я твая радзіма, ты мой родны край. Я цябе радзіла, я твая радзіма, іншай не бывае, іншай не шукай. Моц твая і сіла, нібы кроў у жылах, я твая радзіма, ты мой родны край. Эй! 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 Давайте покажем, что сегодня у Мирскім замку был самый светлый, самый добрый, самый чистый, самый сяброўскі концерт у нашай краіне. Кожны жадаючы можа прыехаць, паслухаць нашыя песні, паспяваць разам з намі. Гэта робіць нас самымі сапраўднымі, мірнымі, дружнымі беларусамі. Без усякіх там гісторый і штампаў. Давайте, подняли усе ваши ручки, телефончики. Малюночек давайте. 3, 2, 1. Так, вы готовы? Усе подняли? Ліхтарики? 3, 2, 1, дайте шума! Дякую, вялікі сябры. Дякую за вашу падтрымку. Дякую усім, хто сёння прыйшоў на наш канцэрт, тым самым сваім рублём прагаласаваў за нашу творчасць. Гэта вельмі прыемна. Нізкі вам паклон за гэта. Мы стварылі той самы твор, якога не было на зямлі на нашай беларускай 20, 30, а можа ўсе 100 год. Песня, якая абуджае сапраўднае патрыятычнае пачуцце, якія ёсць у кожнага з нас, у кожнага беларуса. Кожны беларус адчуў, што вось яно, беларускае слово. Вось яна наша беларуская культура, беларуская песня. Кожны беларус адчувае, як яго сэрца б'ецца. Таму што ведае, што хата бацькоў, як і радзіма, не прадаецца. Спяваем разам! У кожнага агеньчык ёсць у сэрцы і ў вачах. Праз цемру і туманы скрозь, што асвятляе шлях. У кожнага мястэчка ёсць, куды душа імкнецца. І што б у жыцці не былось, яно не прадаецца. Хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца, куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю я, сэрца б'ецца, не прадаецца. Хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца, куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю я, сэрца б'ецца. Двум берагам адной ракі і ніколі не сустрэцца. Але без іх залье лугі, ракі не застанецца. Так і паміж братоў, калі маланка пранясецца, суцешыць іх хата бацькоў, і она не прадаецца. Все! Не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца, куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю я, сэрца б'ецца, не прадаецца. Хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца, куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Беларусы! Не прадаецца. Куды вяртаюсь я, дзе адчуваю я. Вы готовы? Не прадаецца, не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца, куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю я, сэрца б'ецца, не прадаецца. Хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца, куды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца, дзе адчуваю я. Наши песни для вас, наши песни про вас. Дзякуй за любоў, дзякуй за натхненне. Беларусы, толькі разам! Разам з намі Чабарок! Давайте поаплодируем нашим сябрам. Чабарок! Наши сябры, давайте. Дзякуй за падтрымку, сябры. Дзякуй за падтрымку. Чабарок. Все, молодцы. Мир! Ну а теперь покажите, как спяваеце вы. Готовы? Не продаецца. Дзе адчуваю я. А мацней можем? Не продаецца. Ліхтарыкі. Ліхтарыкі, ручки. Усе. А теперь разом с нами, громко и не продаецца хата бацькоў, Бацькоўскі не прадаецца. Туды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца. Не прадаецца хата бацькоў, куток бацькоўскі не прадаецца. Туды вяртаюсь я зноў і зноў, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца, дзе адчуваю, як сэрца б'ецца, дзе адчуваю, як.